Калі мы выкарыстоўваем словазлучэнне замежная дапамога, то шараговы грамадзянін краіны ўспрымае гэта як дапамога выключна скіраваная на палітычную апазіцыю ці не грамадскай неўрадавай арганізацыі. Насамрэч, вельмі важна якраз разабрацца з этой дапамогай, якая, напрыклад, зыходзіць ад еўрапейскага звяза. Калі мы открыем завесу тайны, это секрет Полишинеля, то оказывается, что подавляющая большасць гэтай дапамогі скіравана на беларускую дзяржаву. Гэта азначае, што ключавая фігура у вызначэнні, куды ідуць гэтыя грошы, якім чынам яны трацяцца, гэта беларускі чыноўнік. А беларускі чыноўнік это у многіх аспектах сінонім слова карупцыя. І мы бачым нават па лічбах, што яны павялічваюцца. Это означает, что з'яўляюцца большыя мажлівасці для чаго ў Беларусі? Для пераменаў ці для карупцыі? Это вялікае пытанне, таму што чыноўнік беларускі, ён бескантрольны. Я думаю, што апетыты будуць толькі ўзрастаць. Нават калі будуць павялічвацца лічбы, якія датычаць неўрадавых арганізацый, то не факт, што гэтыя арганізацыі не будуць створаны намаганнямі таго ж самага чыноўніка. Мы ўжо прайшлі такую сітуацыю з развіццём бізнеса. Бізнес беларускі вельмі спецыфічны. Развіваецца толькі тое, што мае нейкую крышу на ўзроўні раёна, вобласці, рэспублікі. Вот калі ты гуляеш там з Александром Григорьевичем у хакеі, значит, у тебе ёсць пэўныя гарантыі, і ты можаш прагназаваць на нейкую кароткую перспектыву сваю прадпрымальніцкую дзейнасць. Ёсць вялікая спакуса, напрыклад, не працаваць непасрэдна з тымі, хто тут знаходзіцца ў Беларусі, хто жыве, хто працуе, а ствараюцца такія пасярэднікі. Яны ў розных краінах, і многія на гэтым робяць такі бізнес. Это трэба называць рэчы сваімі імёнамі. Канешне, самае лепшае, калі б была нармальная здаровая канкурэнцыя, каб была пэўная транспарэнтнасць, і тады менш было б скандалаў. Гэта безумоўна. І што датычыць перспектывы, то тут трэба прыняць да ведама, што ўлада зараз пачала таксама працаваць больш прафесійна. Я думаю, што у бліжэйшы час мы станем сведкамі з'яўлення вялікай колькасці грамадзянскіх структур, нават узнікнуць праваабаронцы, якія будуць створаны беларускай дзяржавай, чаго сёння няма, але у бліжэйшы час гэта будзе. І па некаторых іншых накірунках мы ўбачым, што будуць створаныя такія НГО, якія будуць падсаджвацца на еўрапейскія праграмы, а з улікам таго, што канфармізм вельмі шырока распаўсюджаны, і сёння тренд такі, што з беларускай уладай трэба працаваць. Сёння ўлада ставіць ясную, зразумелую задачу вярнуць адносіны з Захадам у нішу, якая існавала перад апошняй прэзідэнцкай кампаніяй. Там Ферера Валднер, Сікорскі, Вестервеле, Берлусконі зараз памяняюцца прозвішчы, але калі яны будуць стаяць натоўпам у прыёмнай Александра Григорьевича, беларуская тэлевізія будзе іх паказваць, потым здзекліва паказваць, як яны чакаюць аўдыенцыі у беларускага правіцеля. Вот гэта той фармат адносін, які бы абсалютна задаволіў Александра Лукашенка. І ён можа даць зялёнае святло. Вы хочаце, каб ішлі грошы для падтрымкі праваабарончай дзейнасці? Окей, але вось яны, вам спіс гэтых праваабарончых арганізацый. Вы хочаце працаваць там з нейкімі медыя, так? Хай гэта будзе там не савецкая Беларусь, яны створаць яшчэ некалькі такіх траваядных мас-медыя, скажуць, калі ласка, вот гэтых мы вам дазваляем і рабіце, і падтрымоўвайце. Вот тое, што я прагназую і што нас чакае ў бліжэйшай будучыні, і калі сёння не займацца гэтым пытаннем, а толькі ўспрымаць яго вельмі прымітыўна, як вы хочаце там паглядзець у кішэню той ці іншай арганізацыі, якая там атрымоўвае гэтыя грошы, гэта тупіковы шлях. І калі падымалася гэта пытанне, это абсалютна не мелася на ўвазе. Нам трэба гаварыць пра эфектыўнасць дапамогі, якая ідзе ад міжнародных арганізацый, каб гэта рэальна працавала на ўсіх беларусаў.